Скасавалі чарговы аўтобусны рэйс з Беларусі ў Літву. Пасажырам аўтобуса, што ехаў з Менску ў Коўна, давялося пераходзіць мяжу пешшу і дабірацца далей самастойна. У той жа час на межах з краінамі Балтыі імкліва расце чарга з аўтамабіляў, а неўзабаве, каб уехаць у Латвію, давядзецца загадзя запаўняць адмысловую анкету. Уладзіслаў Корсак. Гэтак пасажырам адмененага аўтобуса прыйшлося пераходзіць мяжу Беларусі і Літвы на КПП «Каменны лог». Гэтым разам кампанія «Інтэркарс» фактычна на хаду абвясціла пра скасаванне аднаго з ранішніх аўтобусных рэйсаў Менск-Вільня-Коўна. Сам перавознік запэўнівае, што меў усе неабходныя дазволы, аднак літоўскі бок прыняў пастанову аб нядопуску дадатковых рэйсаў. Сітуацыя з аўтобуснымі зносінамі паміж Беларуссю і Літвою пачала імкліва пагаршацца 12 жніўня, калі буйны перавознік «Еўралайнс» адмяніў 75% сваіх рэйсаў. У хуткім часе пра адмены заявілі «Менск-Транс» і магілёўскі «Аўта-Сеўлат». У міністэрстве транспарту Літвы спасылаюцца на тое, што літоўскую мяжу з Беларусі перасякалі больш аўтобусаў, чым дазволена. Маўляў, вось і выставілі перавознікам папярэджанне, якое аказалася эфектыўным, бо колькасць аўтобусаў знізілася да дапушчальнага ўзроўню. Спачатку некаторыя перавознікі называлі прычынай адмены рэйсаў літоўскія вучэнні «Аршус-Вілкас» 2025 каля беларускай мяжы. Аднак гэтыя вучэнні скончыліся 20 жніўня. Аўтобусы ж на свае маршруты пакуль не вярнуліся. Цяпер планаваць аўтобусную паездку з Беларусі ў Літву варта не пазней, чым за 1,5-2 тыдні. Напрыклад, у перавозніка «Экалайнс» найбліжэйшыя квіткі з Менску ў Вільню сёння былі даступныя ажно на 2 верасня. Разам з тым, сёння істотна павялічыліся чэргі з аўтаў на ўезд у Літву і Латвію. У пункце пропуску Грыгораўшчына сабралася 115 легкавікоў, на Беняконях і Каменным лозе 360 і 250 адпаведна. Усё больш людзей спрабуе трапіць у еўразвяз праз краіны Балтыі ў звязку з транспартным калапсам на беларуска-польскай мяжы, дзе выезду з Беларусі чакаюць тысячы аўтамабіляў. А ўжо з 1 верасня Латвія з мэтаю нацыянальнай бяспекі ўводзіць новыя правілы ўезду для грамадзянаў краінаў па-за еўрапейскім звязам. У тым ліку грамадзяне Беларусі не пазней, чым за 48 гадзінаў да запланаванай паездкі мусяць запоўніць адмысловую анкету і чакаць пацвярджэння ад латышскіх службаў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. З'явіліся чарговыя сведчанні, што міграцыйны крызіс на мяжы Беларусі ў развяз мог быць арганізаваны Лукашэнкам пры дапамозе памежных службаў. Іранскі ўцякач распавёў выданню «The Insider», як пераходзіў гэтую мяжу пры спрыянні ўладаў Беларусі. А былы беларускі памежнік пра тое, як ён з калегамі перакідваў мігрантаў да мяжы і якія атрымліваў инструкции зверху. Инструкция о том, как мы будем перенаправлять людей через границу Беларуси в Литву. Мигрантов, которые не должны находиться по закону там. Мы садим их в свой УАЗик и везем на границу к самой пограничной полосе и говорим: ребята, вон там Евросоюз. Нам было очень важно, чтобы литовцы максимальное количество долгое времени не понимали, откуда берутся мигранты. Памежнік распавёў, што арганізаваная праца для перакідвання мігрантаў з трэціх краінаў вялася спачатку толькі ўначы. Малыя уазікі чаргаваліся з вялікімі аўтобусамі. Калі еўрапейскія памежнікі ўжо ведалі, што адбываецца, разгарэўся сур'ёзны гуманітарны крызіс. Мігранты галадалі, замярзалі, патрабавалі медычнай дапамогі, а іхная колькасць на мяжы хутка расла. Беларускі памежны камітэт і Лукашенка адмаўлялі сваю датычнасць да стварэння крызісу на мяжы з еўразвязам. Сціплы праз замаразкі ўраджай яблыкаў падштурхнуў улады да прыняцця мераў, каб не дапусціць яблыневага дэфіцыту. З 1 верасня і прынамсі да сакавіка наступнага года вывозіць сакавітыя плады ў іншыя краіны можна будзе толькі з ліцэнзіі. Абмежаванне прадугледжаная пастанова, якую падпісаў прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын. Падрабязней у матэрыяле Ірыны Юр'евай.
Абмежаванне на экспорт яблыкаў пачне дзеяць больш, чым праз тыдзень. Дазвол на вываз садавіны трэба будзе атрымліваць незалежна ад краіны яе паходжання. Выдаваць жа ліцэнзіі будзе Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. У прэс-службе ўраду патлумачылі, гэткая захада прынятая дзеля забеспячэння яблыкамі ўнутранага рынку ў міжсезонны перыяд. Некаторыя інтэрнэт-карыстальнікі скептычна ацэньваюць такія вымаганні ўладаў. Наконт бульбы ўжо назабараняліся. У выніку сёлета напрыканцы вясны адбыўся жорсткі бульбяны крызіс, з-за чаго бульбу везлі ажно з Польшчы. Наўрад ці і яблыкі стануць выключэннем. Былы аграном Зміцер Лупач бачыць у гэткім абмежаванні на экспорт яблыкаў іншую праблему. У нас часта, нават пры добрых ураджаях, не хапае магутнасцяў, каб гэтыя яблыкі або перапрацаваць, або захоўваць іх належным чынам. І нягледзячы там, што Лукашенко казаў, што трэба будаваць гэтае сховішча, вядома, што іх так хутка і не пабудуеш, трэба на гэта грошы. Тыя ж яблыкі, якія ўжо цяпер прапаноўваюць у беларускіх крамах, абураюць пакупнікоў сваімі цэнамі. У гандлёвай сетцы «Грын» кошт стартуе ад 8 рублёў. Што праўда, усе яблыкі імпартныя. 10,68, 10,88. Вот это да. 11,49 яблочки зеленые, но это же старый урожай. Можна толькі спадзявацца, што калі на паліцах крамаў з'явяцца беларускія яблыкі, іх кошты будуць ніжэйшымі. Цяпер Белкаапсаюз працягвае закупляць у тым ліку гэтую садавіну ў насельніцтва. За таварныя яблыкі прапаноўваюць ад 3 до 3,5 рублёў за кілаграм, а вось за плады для прамысловага перапрацоўвання даюць у 10 разоў менш. К сожалению, урожайность в текущем году из-за погодных условий она значительно ниже, но мы в любом случае планируем организовать закупку на высоком уровне, даже не планируем, а обязуемся организовать закупку на высоком уровне, обеспечить закуп всех излишков яблока, образующегося в частном секторе, в садовых товариществах, на дачных участках. На міжсезонны перыяд, удакладніла прадстаўніца Белкаапсаюзу, яны плануюць закупіць і пасля прадаць праз гандлёвыя аб'екты больш за 3,5 тысячы тоннаў яблыкаў позніх сартоў. Ірына Юрыва, Белсат. 5 гадоў таму пасярод пратэста ў лесе пад Менскам знайшлі павешаным 28-гадовага пратэстоўца, маладзечанца Мікіту Крыўцова. Версія следства самагубства не была пераканаўчаю. На целе мужчыны былі сляды гвалту, якія не трапілі ў заключэнне падпарадкаваных пракуратуры судмедэкспертаў. Нават бабуля гэтага Мікіты казала, што пройдзе час, і мы ўсё даведаемся. Але тыя крывападцёкі, тое, што зрабілі з целам, гэта было відавочна, бабуля глядзела. І яна казала, што з майго внука зрабілі кавалак адбітага мяса. На гэтых кадрах маладзечанец Мікіта Крыўцоў выходзіць да сілавікоў з бел-чырвона-белым сцягам. Неўзабаве 12 жніўня 2020-го мужчына знік. Праз 10 дзён у лесапаласе пад Менскам знайшлі ягонае цела. Следчы камітэт заявіў, што Крыўцоў задушыўся, а на ягоным целе няма слядоў крымінальнага характару. Крымінальная справа СК не распачынаў. Сваякі і сябры маладзечанца падкрэслівалі, што напярэдадні смерці Мікіту затрымлівалі і збівалі сілавікі. На той момант гэта была ўжо 6-я смерць на фоне пратэстаў. Алексей Лявончык пракаментаваў словы Сергея Ціханаўскага пра існаванне відэазапісу з удзелам зніклай экс-спікеркі Каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай на волі. Паводле кіраўніка ініцыятывы «Байхелп» яму сапраўды дасылаюць такія відэа. Але ўсе яны альбо фейкі, альбо 3-секундныя відэа, якія немагчыма верыфікаваць. На думку Лявончыка, аўтары такіх відэа павінны прыкласці намаганні, каб даказаць іх сапраўднасць ці даць дастаткова фактуры для правярання. Пакуль ніхто з тых, хто нешта дасылаў, гэтага не зрабіў, азначае актывіст. Спікерка Каардынацыйнай рады Анжаліка Мельнікава перастала выходзіць на сувязь у сакавіку. Праз нейкі час выйшлі журналісцкія расследаванні пра ейныя паездкі на Шры-Ланку і ў Дубай, а таксама пра сувязь з супрацоўнікам выведкі Алексеем Лабеевым.
У красавіку Алексей Лявончык абвесціў збор на ўзнагароду за дакладную інфармацыю пра лёс зніклай. На дадзены момант сума ўзнагароджання складае 10 тысяч еўраў. Прадстаўнікі каардынацыйнай рады дагэтуль не ведаюць пра лёс Анжэлікі Мельнікавай. Палова новай алкагольнай сеткі «Дуб зялёны» належыць Нацыянальнаму алімпійскаму камітэту, які ўзначальвае Віктор Лукашенка. Да такой высновы прыйшлі журналісты-расследавальнікі з медыяпраекту «Бюро». Яны звярнулі ўвагу на адкрыццё ў пружанах крамы алкаголю «Дуб зялёны». Яшчэ летась гэты таварны знак зарэгістраваў на сябе набліжаны да Лукашэнкі прадпрымальнік Александр Зайцаў. Была информация, зацепка о том, что они собираются продавать алкогольную продукцию. Вот. А потом уже, благодаря журналистским расследовательским инструментам, я просто начала выяснять, на какую конкретно компанию были зарегистрированы торговые точки. Обнаружила, что их записали на главторгпред, но там уже дело за малым. Выяснить владельцев этой фирмы было абсолютно несложно, к тому же мы как бы и так знали, что за ней стоит Зайцев и НОК, то есть, по сути, Виктор Лукашенко. Акрамя «Дуба зялёнага» з 2021 года глаўгандаль «Прэт» валодае супермаркетам бязмытнага гандлю ў пункце пропуску Бераставіца-Баброўнікі на мяжы з Польшчаю. Раней былі выяўленыя сувязі Віктара Лукашэнкі з рыбнаю магнаткаю Людмілаю Няронскаю. Яна сяброўка сям'і Віктара і Ліліі Лукашэнкаў. У структурах Няронскай ужо шмат гадоў працуе зяць Віктара Лукашэнкі Дзмітрый Дятлаў. Прэзідэнтам жа Нацыянальнага алімпійскага камітэту Віктор Лукашенко зрабіўся ў 2021. Да гэтага арганізацыю ўзначальваў Александр Лукашенко. І напрыканцы выдання сумная навіна. Памёр народны артыст Беларусі Яраслаў Еўдакімаў ва ўзросце 78 гадоў. Прычынаю сталася анкалагічнае захворванне, паведаміла жонка артыста. Блізкія падзякавалі ўсім, хто любіў творчасць артыста. Яраслаў Еўдакімаў нарадзенец Украіны, які звязаў сваю творчасць з Беларусю, стаўшы салістам Менскай філармоніі. У 80-е гады зрабіўся вядомым праз песні «Фантазёр», «Зачарованая мая», «За Дунаем», «Каліны куст» і «Майскі вальс». У 87-м атрымаў званне народнага артыста Беларусі, а ў 2006-м заслужанага артыста Расіі. У 2001 годзе Яраслаў Еўдакімаў выказваўся ў падтрыманні апазіцыі ў Беларусі, а ў 2017-м крытыкаваў расійскую агрэсію супраць Украіны. Еўдакімаў застанецца ў памяці як адзін з найбольш яскравых галасоў позняй савецкай і беларускай эстрады. Фантазёр.